Добрый день всем добрым людям. Пробежал амаль 14 километров, каб прибегчы вось у гэты цудоўны замак. Нет, это не замок, нават гэта гора Леонбендорф, а замок, он вось называется Крайзенштейн. Тут вось ёсць сакаліны питомник, тут ёсць сам замак, які можна паглядзець, а таксама тут всякие винокурни, виноварни можно трапіць. Ну и запрашаю смачна паснедаць. Побач ёсць парковачка, дзе можна аплачваць грошы. І вось гэты шлях да самого замку. Першае, што сустракае, гэта прыбіральні і зона адпачынку і выпіўкі. Вось уваход в сам замок. Там брама с такими воротами драўлянымі, решеткой, вежа. Ну, і зразумела, тут хутчэй за ўсё будзе роў вакол замка. Ну так, вось паспрабуйце вы яго перамагчы. Драўляныя вокны, стаўні, усё аўтэнтычна. Тут уже і дрэвы выраслі ў гэтым раўчуку, ніхто не рыхтуецца да нападу. Гледзячы на гэтыя ланцугі, можна зразумець, што там ёсць механізм, які ўздымае гэты мосцік. І тут таксама байніцы, каб страляць, і герб владара гэтага замку. Пасля рашоткі будуць яшчэ вось такія металічныя дзверы. Драўляныя, абшытыя такім жалезам. Ну і тут байніцы таксама, бачыце, каб можна было нечым пульнуць і стрэліць. У сярэдзіне там уже такія ветхія драўляныя прыступкі, лесвіцы, байніцы. Ну і сучаснага сувенірная лаўка. Розныя дробныя сувеніры, гарматы, рыцары. Але самае галоўнае, што тут набываюць, гэта квіткі на экскурсію. Вось такая брукаванка. Тут дзверы замазаныя, там, відаць, злодзеі былі схованы некалі. Да? Таксама глядзіце, якія байніцы шчыліны. Усё драўлянае. Там, хутчэй за ўсё, сядзеў гаспадар і прымаў войска, калі тое прыходзіла. З баю і зверху такія дробненькія, маленькія. Нават, бачыце, ёсць калакольчык. Вось там недзе. І да яго ідзе брод туды на самы низ, на ўваходзе. Відаць, вартаўнік сядзеў. Тут уваход у сам замак. Там замкнута, ніхто не входзіць, не выходзіць. І хутчэй за ўсё ўсе гэтыя людзі чакаюць, можа тут збярэцца потым экскурсія. З гэтага боку драўляныя такія вежы ахоўныя. Там камяніцы пабудаваныя. Вось на гэтай шыльдачкі пазначана, што наступная экскурсія у 13 гадзін, але яна ж будзе на нямецкай мове. І ты будзеш хадзіць, толькі адчыняць свае вушы, нічога не разумець. На жаль, гэта трэба ісці з перакладчыкам, каб пазнаць усё гэтыя прыгажосці. Засталося толькі адно, прайсці сцежкамі вакол гэтага замка, якія вытапталі, відаць, турысты, хто не ведае, валодае нямецкай мовай, таму застаецца толькі хадзіць і глядзець вакол. Што мы і зробім. Пойдзем на лаўку, пасядзім у цянёчку і далей сунемся. Гэты замак сапраўдны быў пабудаваны ў 12 стагоддзі, а ад яго засталося вельмі і вельмі усяго мала. Гэта ўжо у канцы 19 стагоддзя граф Вільчы на свае грошы пабудаваў гэты замак у такім романтычным стылі, аднавіў яго і сабраў там велізарную калекцыю зброі і розных прадметаў сярэднявечча. Але ў 45-м годзе, калі Чырвоная армія прыйшла сюды, тут былі вельмі жорсткія баі, і частка замка была ізноў разрушана, і
коллекция знакомитая была разрабована. Кім невядома, але разрабавана. Вось. А зараз, напрыклад, гэты замак свайго такога выгляду романтычна-аутэнтычнага ён выкарыстоўваецца для здымак розных стужак мастацкіх. Нават Дисней тут знімаў частку трох мушкецёраў і знакаміты серыял на Netflix «Ведьмак» таксама. І тут і фільмы жахаў здымаліся у гэтым замку. Ну, і сапраўды прыгожы такі. Вось. І бачыце, там ёсць такая зброя, каб штурмаваць. А больш за ўсё ён разбураны быў. Гэта 30-гадовая вайна была са шведамі. І шведы, дарэчы, яго не здолелі ўзяць, але пабурылі добра. Вось ён. Можа, вось тыя кавалкі сцяны, гэта і ёсць родныя, якія засталіся ад першага замка, які быў пабудаваны ў 12 стагоддзі. Я не здзіўлюся, калі гэтыя вось вышчарпіны, гэта ад кул і аскепкаў розных снарадаў засталіся яшчэ з тых часоў. І вакол замка такая сцежка, по якой можна прайсці і паглядзець, што там прыгожага можа быць. Можна падысці і дакрануцца да камянёў, якія бачылі столькі людзей, столькі лёсаў прайшло паміж імі. Ну, спрабуй туды ўзбіцца на гэтую вежу, калі на цябе могуць і кіпень, і смалу, і камяні скінуць. А там, відаць, графскія пакоі, апачывальні, кухня, їдальня. Усё вось там наверсе. Прыгожа. І таксама байніцы. І нейкі тут вежа невялікая. Выява герба. Там, бачыце, ёсць такая прыгожая алень альбо лань. Хрысціянскія розныя адзнакі, анёлы. Усё вельмі так аўтэнтычна. І наверсе там нейкія ёсць нешта такое прыгожае, не разглядзець. Ну і сцены рознай структуры. Бачна, што розныя кладкі. Адны старыя, адны новыя. Але муры гэтыя, відаць, яны засталіся яшчэ ад самай першай. Нейкія валуны ад леднікоў. Замшэлыя. І все пытаецца расці, дзе што знойдзе якую шчыліну, будь то крапіва, будь то нейкія можжевельнікі, усё хоча жыць, аблюбоўвае. Вось нешта засталося такое таксама. Камнепад. А яшчэ побач з замкам Кронштейн ёсць такі вось сувенірны прыстасаванне, якое можа надрукаваць медальку альбо монету, калі бы пакласці сюды 2 еўра, і потым можна будзе выбраць розныя узоры. Яно на 5 центаў вам надрукуе, наштампуе вось такое падобныя памятныя адзнакі, альбо можна набыць гатовыя монеты. Каштуе 2 еўра, і трэба круціць гэтую ручку, там яна будзе працаваць нейкім чынам. Ну, цікавае прыспасабленне, такая прылада. І потым адтуль нешта зладзіцца. Ну, я не буду рызыкаваць, тым больш у мяне няма 2 еўра жалезных.